У Варшаве праходзіць штогадовая канферэнцыя «Новая Беларусь». У ёй сярод іншых бяруць удзел прадстаўнікі дэмакратычных сілаў. Цягам 2 дзён запланавана 5 панельных дыскусіяў. Яны падсумуюць дзейнасць беларускіх дэмакратычных сілаў і акрэсляць стратэгію на будучыню. У першы дзень былі і спрычкі, асабліва паміж прыхільнікамі жорсткіх санкцыяў і перамоваў з Лукашэнкам дзеля вызвалення палітвязняў. Прагучалі таксама думкі пра магчымасць сустрэчы з прадстаўнікамі Дзярждэпартаменту ЗША, каб скарыстаць актуальнае акно магчымасцяў і прасунуць ідэю круглага стала з затачэннем Лукашэнкі. Чаго ж дамагліся беларускія дэмакратычныя сілы за апошнія 5 гадоў, з 9 жніўня 2020-го, даты, што падзяліла лёс многіх беларусаў наперад і пасля. Меркаванне абранай прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай. Вельмі паспяхова паказалі сябе на міжнароднай арэне. Тое, што нас адрозніваюць ад Расіі, то, што беларусы і рэжым гэта не адно і тое, што мы змаглі захаваць адносіны з украінцамі пасля пачатку вайны. Тое, што мы змаглі змабілізаваць дапамогу для грамадскай дзейнасці, для медыяў, гэта вялікія дасягненні. У шэрагу гарадоў свету беларусы выйшлі на маршы свабоды, прысвечаныя 5-й гадавіне пачатку мірных пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў і узурпацыі Лукашэнкам улады. На акцыі ў Варшаве пабывала здымачная група Белсату. Мінула 5 гадоў з моманту папярэдніх прэзідэнцкіх выбараў Беларусі. Пра тое, што адбылося пасля гэтага з нашай краінай, журналісты Белсату размаўлялі з экспертамі у адмысловым спецэфіры, прысвечаным гэтай даце. Гаворка ішла ў тым ліку і пра дзейнасць дэмакратычных сілаў. Вынікі іхнай працы за 5 гадоў ацаніў палітычны аналітык і гісторык Александр Фрыдман. Любая дзейнасць за межамі краіны, яна вельмі цяжкая, яна абмежаваная па магчымасці. Што ты можаш зрабіць за межамі краіны? Ты можаш, па-перша, займацца дыпламатычнай актыўнасцю, але як гэта ўплывае на сітуацыю ў Беларусі? Ну, пакуль ніяк, але гэта капітал. Капітал, які ў пэўны момант можа быць скарыстаны. Тое, што на дадзены момант няма зрухаў і сур'ёзных поспехаў, гэта не азначае, што трэба там спыніць усю актыўнасць. Бо ізноў жа, калі спыніць актыўнасць і не рабіць нічога, то і вынікаў не будзе ніколі. На пратэсты ў 2020-м выйшлі самыя розныя людзі. Імёны шмат каго з іх тады гучалі ва ўсіх медыях. Звычайна беларусы паказалі сваю адвагу і зрабіліся прыкладам для іншых. Белсат пагутарыў з удзельнікамі пратэстаў, якія ў 2020-м праславіліся на ўсю Беларусь. Калі пачаліся пратэсты, на той момант 30гадовы працаўнік менскага трактарнага заводу Сергей Дэлеўскі развозіў пацярпелых у лякарні, заклікаў да страйку на сваім заводзе. Ён узначаліў калону з 5000 працоўных МТЗ, якая 17 жніўня прайшла марша па цэнтры Менску. Сергей адседзеў 25 сотняў, пасля чаго з'ехаў з краіны. Восень 2022 года беларус адкрыў сваё СТА пад Варшаваю. Там ён і працуе разам з жонкаю. Пабудаваць жыццё з нуля ў новай краіне было няпроста, кажа Сергей. Гэта быў проста нейкі найвышэйшы ўзровень узаемадапамогі. Шмат хто імкнуўся мне дапамагчы, падтрымаць у пачатку маёй дзейнасці. Было шмат прыкладаў, калі людзі прыязджалі да мяне, калі я толькі адкрыў майстэрню. З цалкам шараговымі праблемамі, калі чалавек мог сам сабе замяніць лямпачку, але ён ехаў да мяне, каб падтрымаць мяне. Гэта дорага каштуе. Сергей толькі адзін з герояў, з кім паразмаўлялі журналісты нашага сайту. Больш гісторыяў і ўспамінаў людзей чытайце на belsat.eu. У Варшаве адбылася гістарычная падзея для беларускай музыкі. Рэп-выканаўца Макс Корж сабраў каля 80 000 фанатаў на галоўнай канцэртнай пляцоўцы Польшчы, стадыёне Нарадовым, дзе выступаюць зоркі сусветнага маштабу. Падчас канцэрту Макс Корж заклікаў спыніць вайну ва ўкраіне. Праз сваю пазіцыю музыка трапіў у чорны спіс артыстаў Расіі. Целая страна заложников, когда люди, которые не подписывались на это, не умирают в окопах. Они не скажут, как это сделать. Я не знаю, именно в эту минуту
Я знаю, что сделаю. Останови войну! Останови войну! Еўрапейскія краіны разам з Украінай распрацавалі альтэрнатыўны мірны план. Ён паўстаў у адказ на прапановы Уладзіміра Пуціна пра спыненне агню, паведамляе выданне Wall Street Journal са спасылкаю на крыніцы. Паводле еўрапейскага плану удзельнікі вайны мусяць спыніць агонь перад тым, як прымаць любыя іншыя крокі. Абмен тэрыторыямі можа адбыцца толькі на ўзаемнай аснове. Пры гэтым у выпадку тэрытарыяльных саступак Украіна мусіць атрымаць жорсткія гарантыі бяспекі, у тым ліку магчымае чаленства ў НАТО. Новы план прадставілі віцэ-прэзідэнту США Джеймсу Дэвіду Вэнсу, дзяржсакратару Марка Рубіо, а таксама спецыяльным прадстаўнікам Дональда Трампа Кіту Келлогу і Стыву Уіткафу. Раней свой мірны план Дональду Трампу перадаў Уладзімір Пуцін. Цяпер прэзідэнты США і Расіі маюць намер сустрэцца 15 жніўня. Як заявіў Уладзімір Зеленскі, Пуцін хоча абмяняць паўзу ў вайне на легалізацыю акупацыі часткі Украіны. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили. Цяпер Пуцін хоча, каб яму прабачылі захоп поўдня нашай Херсоншчыны, Запорожжа, поўная тэрыторыя Луганшчыны, Данеччыны, Крыму. Гэтую другую спробу падзелу Украіны Расіі мы не дамо. Ведаючы Расію, дзе другая, там і трэцяя. Уладзімір Зеленскі ўзнагародзіў пасмяротна беларускую добраахвотніцу Марыю Зайцеву ордэнам за мужнасць 3-й ступені. Узнагароду падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» перадалі Крысціне Шаянок, давернай асобе Марыі. Марыя Зайцева загінула на фронте пад Пакроўскам сёлета ў студзені. Добраахвотніца была парамедыкам і снайперкай 2-го міжнароднага легіёну ЗСУ. Напярэдадні гібелі дзяўчыне споўнілася 24 гады. Трагедыю ў Мінску. Хлопчык, якому не было і 2 гадоў, выпаў з акна 5-го паверху. Дзіця загінула. Паводле папярэдняй інфармацыі, хлопчык быў у гасцях у матчынай сяброўкі. Тая даручыла даглядаць яго сваёй 13-гадовай дачцы. У пэўны момант ён застаўся ў пакоі адзін, залез на падаконнік, адчыніў акно і выпаў з вышыні 5-го паверху. Няшчасны выпадак у Маладзечне. Падчас паркавання побач з крамай кіроўца «Лексуса» меркавана пераблытаў педалі і насмерць збіў жанчыну. Кіроўца выехаў на пешаходную дарожку, якой ішла 31-гадовая жанчына разам са сваім пасынкам-падлеткам. Яна трапіла пад колы аўта ды загінула. Хлопца з нязначнымі траўмамі шпіталізавалі. Яшчэ адно ДТЗ са смяротным вынікам зафіксаванае ў Гомлі на першым кіламетры аўтадарогі Р-150. Кіроўца Тэслы ўчыніў наезд на 16-гадовага раварыста, які праязджаў праезную частку на нерэгуляваным пешаходным пераходзе. Ад атрыманых траўмаў падлетак памёр у больніцы. Навальніцы, дажджы і шквалісты вецер. Гэткае надвор'е чакае сёння беларусаў на большай частцы тэрыторыі краіны. Белгідрамет абвясціў памаранчавы ўзровень небяспекі. Пры гэтым сіноптыкі абяцаюць цёплы дзень. Тэмпература падымецца да плюс 20-28 градусаў, а на захадзе Беларусі і да плюс 30. У сувязі са спёкай сталічная аўтаінспекцыя заклікала кіроўцаў піць дастатковую колькасць вады, не сядаць за стырно ў стане алкагольнага ап'янення і пры недамаганнях. Падчас непахадзе інспектары ДАІ раяць не паркавацца аблізу дрэваў, ездзіць з уключанымі фарамі і на максімальна бяспечнай хуткасці. Бітва таматамі, конкурс касцюмаў агародніны і 8-метровы бутэрброд з памідоркамі чэры. Усё гэта можна было пабачыць на традыцыйным фестывалі таматаў у Іўе. Прапаную вам паглыбіцца ў атмасферу гэтага незвычайнага свята. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа, а таксама падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, у тым ліку, калі гэта для вас бяспечна. Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.